Кніга Лявіт, раздзел 26. Не рабіце сабе ідалаў і выяў, і не стаўляйце ані камянёў, ані каменных фігур, не стаўляйце ў зямлі вашай, каб пакланяцца ім, бо я Господ, Бог ваш. Святкуйце суботы мае і шануйце святыню маю, я Господ. Калі будзеце жыць паводле прыказанняў маіх і берагчы загады мае, і спаўняць іх, я дам вам у свой час дажджы, і зямля будзе даваць свой ураджай, і дрэвы напоўняцца пладамі. Маладзьба хлеба працягнецца да збору вінаграду, а збор вінаграду працягнецца да сяўбы, ды будзеце есць хлеб ваш удостаць, і без турбот будзеце жыць на сваёй зямлі. Я дам вам супакой на межах вашых, і будзеце вы спаць, і не будзе каму вас палохаць. Я прыму дзікіх звяроў, і меч не пройдзе па зямлі вашай. Вы будзеце гнаць ворагаў вашых, і будуць яны падаць ад меча вашага. 5 з вас прагоняць 100 чужынцаў, і 100 з вас прагоніць 10 000, і будуць падаць ворагі вашы ад меча вашага. Я прыхыляюся да вас і зраблю, каб вы пладзіліся і вы размножыцеся, і заключу я запавет мой з вамі. Вы будзеце есці старое збожа з леташніх збораў, а калі прыйдуць новыя зборы, павыкідаеце старыя. Я пастаўлю прыпынак мой сярод вас, і не будзе брыдзіцца вамі душа моя. Я буду жыць сярод вас і буду Богам вашым, а вы будзеце маім народам. Я Господ Бог ваш, які вывеў вас з зямлі егіпецкай, каб вы не былі там нявольнікамі. Я зламаў пруты ярма вашага, каб хадзілі вы з паднятымі галовамі. І калі не будзеце мяне слухаць і не будзеце выконваць усіх гэтых прыказанняў маіх, калі пагардзіце законамі маімі, і душа ваша не будзе зважаць на прысуды мае, і не будзеце выконваць усяго, што мною пастаноўлена, ды будзеце парушаць мой запавет. Тады я так зраблю вам. Наведаю вас жахам раптоўным, сухотамі і гарачкай, якія спрычыняюць слепату і нішчаць душу. Надарма будзеце сеяць насенне, бо з'ядуць яго ворагі. Я павярну аблічча сваё на вас, і будзеце вы падаць ад ворагаў вашых, і будуць панаваць над вамі тыя, якія вас зненавідзелі, і будзеце вы уцякаць, хоць ніхто не будзе гнацца за вамі. А калі тады не будзеце слухаць мяне, я павялічу кары на вас дзеля грахоў вашых у 7 разоў. Ды сатру пыхлівасць сілы вашай. Я дам для вас неба зверху, як жалеза, а зямлю як медь. Надарма будзе марнавацца сіла ваша. Зямля не будзе даваць ураджаю, а дрэвы не дадуць пладоў. Калі і далей будзеце мне працівіцца і не захочаце слухаць мяне, я павялічу кары на вас за грахі вашы у 7 разоў. Я напушчу на вас звяроў палявых, якія пазбавяць вас дзяцей вашых і знішчаць жывёлу вашу, ды зменшаць колькасць вашу, пустымі стануцца дарогі вашы. Калі і далей не захочаце ўспрымаць вучэнне, ды будзеце хадзіць супраць мяне, дык і я пайду супраць вас, і буду вас караць у 7 разоў цяжэй за грахі вашы. Я навяду на вас меч мсціўцу за парушэнне запавету майго. А калі паўцякаеце ў гарады вашы, я пашлю заразу на вас, і будзеце вы выдадзены ў рукі ворагаў. Калі я знішчу хлеб вашу падпору, тады пячы будуць 10 жанчын хлеб ваш у адной печы, і будуць выдаваць яго падмерку, і вы будзеце есці і не наясцеся. А калі і дзеля гэтага не будзеце слухаць мяне і будзеце хадзіць супраць мяне, дык я выступлю супраць вас з гвалтоўным абурэннем. Я пакараю вас 7 за грахі вашы. Так што будзеце есці целы сыноў і дачок вашых. Я зруйную вашы ўзгоркі, паб'ю слупы, і будзе брыдзіцца душа мая вамі, настолькі, што гарады вашы зраблю пустыняй і спустошу святыні вашы, і не прыму больш найпрыемнейшага паху. Я спустошу зямлю вашу, аж будуць дзівіцца ворагі вашы, якія яе заселяць. Вас жа расцярушу між народамі і пушчу меч услед за вамі. І будзе зямля ваша пустая, гарады будуць зруйнаваны. Тады зямля будзе азначаць свае суботы ўсе дні свайго спусташэння, а вы апынецеся ў зямлі варожай. Тады зямля адпачаваць будзе і святкаваць суботы. Усе дні спусташэння свайго будзе святкаваць яна адпачынак.
якога не святкавала ў час вашых субот, калі вы ў ёй жылі. А тым, якія з вас застануцца, я папушчу страх у сэрцы іх, у зямлі варожай. Будзе палохаць іх шум лятучага ліста так, што будуць уцякаць, як ад мяча, і хоць ніхто не будзе за імі гнацца, упадуць. І будуць нападаць брат на брата свайго, быццам бы прыследуючы ў вайне, хоць ніхто і не будзе гнацца. Ніхто з вас не зможа ўстаяць перад ворагам. Вы загінеце паміж народамі, і праглыне вас зямля варожая. А тыя, хто з вас застануцца, будуць марнець у сваіх беззаконнях, у землях сваіх ворагаў, і дзеля грахоў бацькоў сваіх змарнеюць разам з імі. Тады прызнаюцца яны ў злачынствах сваіх і бацькоў сваіх, якімі спаганіліся адносна мяне і хадзілі супраць мяне. Таму я выйшаў супраць іх, і ды увёў іх у зямлю варожую, і тады упакорыцца іх неабрэзанае сэрца, і тады панясуць яны кару за свае беззаконне. Тады я ўзгадаю запавет мой, які заключыў я з Якубам і з Ізакам, Абрагамам. Тады вось успомню я зямлю, якая, хаця пакінута імі, падабаецца ім, у час субот іх церпячы спустошнасць ад іх. А яны будуць несці кару за свае грахі, бо адкінулі мае законы і пагардзілі пастановамі маімі. Але і тады, калі яны былі ў зямлі ворагаў іх, я не адкінуў іх, не пагардзіў, каб знішчыць ды зламаць маю дамову з імі, бо я Господ Бог іх. Дык прыгадаю я ім запавет мой з продкамі, якіх вывеў я з зямлі егіпецкай, перад абліччам усіх народаў, каб быць іх Богам, я Господ. Гэта пастановы, прыказанні і законы, якія даў Господ на гары Сінай адносна сябе і адносна сыноў Ізраіля праз Маісея.